Які лёс Роману Пратасевічу рыхтуюць спецслужбы і прапагандысты Лукашэнкі? Наколькі вольна адчуваюць сябе ў Польшчы іншыя агенты рэжыму? Што Лукашенко і ягоныя ваякі думаюць рабіць з расійскімі дронамі, што залятаюць у Беларусь? І ці зможа Зяленскі прымусіць Пуціна пайсці на міравую на ўмовах Украіны? Пра гэта і не толькі ў сённяшнім выданні праграмы «Пра свет». В студыі Зміцер Міцкевіч. Вітаю вас у новым сезоне і пачынаем. А са мной у студыі сёння мой калега Сергей Пеляса, а таксама кіраўнік iSense Улад Кобец. Добрый дзень. Прывітанне. Прывітанне. Давайте пачнем, напэўна, з самага гарачага. Высветлілася, што агентка рэжыму Лукашэнкі, якую затрымалі ў Польшчы, якую асудзілі на годы 8 месяцаў зняволення, вось вызвалена з-пад варты. Як увогуле, Влад, па-вашаму, цяпер гэта будуць успрымаць спецслужбы Лукашэнкі? Гэта што, атрымліваецца, можна рабіць што хочаш, і табе за гэта нічога не будзе? Вось, калі ласка, працуйце. Ну, тут я бы адзначыў два моманты. Першае, гэта сама асоба, таму што відавочна, што гэта вся гісторыя гэтай асобы, это такое асабістае самаразбурэнне. І сказаць, што яе жыццё было ўдалым, прынамсі тое, што мы ведаем з медыа, ну, вельмі цяжка. Другое, зноў жа, тое, што мы інфармацыя, которую мы валодаем з медыа, ад журналістаў. І я бы сказаў так, што некаторыя рэчы, о некаторых рэчах можна казаць, меркаваць па нейкім часе. Што адбываецца і што адбывалася з ёй падчас следства, падчас яе знаходжання там у месцах пазбаўлення волі, мы не ведаем. Калі, дзякуючы гэтаму, ну, так, прыпусцім, калі дзякуючы гэтаму хтосьці выйдзе на волю ў Беларусі, палітвязень, то гэта таго варта. Але, зноў жа, некаторыя рэчы бачны толькі на аддаленні. Трэба пачакаць, каб рабіць гэтыя высновы. Я ўпэўнены, што польскія органы працавалі ў рамках польскага закона і пачакаем, што будзе далей з гэтай асобай. Але проста тут на гэтым фоне яшчэ адна гісторыя узгадваецца ў чэрвені. Таксама агентка, якая працавала на Крэмль, збірала звесткі для Расіі, пасля таго, як была вызвалена з-пад варты, цытата, знікла. Гэта ўвогуле, як знікла, куды знікла, як выглядае імідж польскіх спецслужбаў на гэтым фоне? Сергей, вось таксама ж глядзелі на гэты кейс. Ну, як бы, тут трэба памятаць пра то, што такія справы часта выходзяць на паверхню нават праз дзесяткі год. Мы можам праз 20-30 год толькі даведацца ва ўспамінах, што насамрэч адбылося. Дар'я Астапенка – гэта непрафесійная агентка. Гэта ветэрынарка з Баранавічаў, якая, ну, стала, назовем гэта наўпрост, прастытуткай, так? І, магчыма, у выніку гэтага яе завербавалі спецслужбы. Прастытутак часта в Беларусі вербуюць спецслужбы. Памятайце гісторыю з атакай на Сергея Тихановскага у Горадні. Это была былая прастытутка на службе лукашэнкаўскіх спецслужб. І тут падобная гісторыя. Это непрафесійны агент, і таму яна хутчэй за ўсё пайшла на супрацу з польскім правасуддзем. Мы дэталяў не знаем, і я бы не хацеў гэтага каментаваць. Так? Мы не ведаем, чым далей, як бы мы не ведаем, чым скончыцца гэтая гульня далей. Дар'ю хутчэй за ўсё вызвалілі, і хутчэй за ўсё яна пайшла на супрацу са следствам, бо яна непрафесійны агент. Тут вось яшчэ тады на гэтым фоне варта, мне здаецца, вярнуцца да такой рэчы, да вот практычных гэтых выпадкаў. Влад, вось ці вы заўважалі, напрыклад, спробы інфільтраваць ЦБС, да? Вось падчас вашай працы ці вы бачылі такія кейсы і ці вы алармавалі пра гэта? Ну, это ўжо ёсць нават у медыях, так, кіраўнічка нашага юрыдычнага дэпартамента Ольга Дабравольская акурат узгадывала такі момант. Зараз ЦБС адзначаў 4-годдзе свайго, ён паўстаў акурат у 2020 годзе як ініцыятыва па дапамозе рэлакантам, бежанцам, і, конечно, такія спробы фіксаваліся. Адзінае, што ЦБС гэта не палітычная структура, гэта не некая тусоўка, дзе можна так шмат чаго даведацца, таму што гэта створаная беларусамі польская арганізацыя правовой дапамогі. І можна прыйсці і больш даведацца, напрыклад, пра польскае заканадаўства, як легалізавацца, як вырашыць свае пытанні. Але была спроба
інфільтраваць у ЦБС дзяўчыну, яна выехала, сама прыйшла, прызналася. Это было на самом пачатку стварэння ЦБС, быць можа, так высвятлялася, чым ёсць ЦБС. Натуральна, што у ЦБС ёсць свой таксама пратакол бяспекі, ён ну, натуральны для арганізацыі, дзе прыходзіць шмат людзей, тому што штодзённа, кожны дзень 50 чалавек як мінімум атрымоўвае юрыдычную дапамогу ў ЦБСе, працуе ў школах, дзе сотні дзетак беларускіх, украінскіх. І, конечно, пытанні бяспекі, яны захоўваюцца вельмі доўга. Стаяла машына паліцыі каля ЦБС, это таксама была мера такога кшталту, ну, папярэдзіць тых, хто, быць можа, імкнецца прыйти, што ён будзе засведчаны, будзе спалены. Але гэта пытанне ўжо бяспекі супрацоўнікаў, бяспекі тых людзей, которые там звяртаюцца. Пазіцыя ЦБСу, што кожны чалавек, который прыйдзе туды па дапамогу, ён яе атрымае юрыдычную кансультацыю, не зважаючы на палітычныя погляды, на грамадзянства. Так што я думаю, што ЦБС не наўрад ці ёсць самым такім таргетам для спецслужбаў, каб даведацца, што там адбываецца. А давайте паговорым пра яшчэ аднаго чалавека, якога выкарыстаў рэжым Лукашэнкі. Былы галоўны рэдактар тэлеграм-канала «Нехта» Роман Пратасевіч выправіўся ў адпачынак в Дубаі з жонкай. Адбылося гэта на фоне навіны аб завочным арышце 3 грамадзян Беларусі ў справе прымусовай пасадкі самалёту РНР у 2021 годзе якраз з Пратасевічым на борце. Больш за тое, цяпер суд Лукашэнкі зняў з яго прызначаны раней абавязак выплаціць штраф у практычна 7 мільёнаў долараў. З чым звязаная такая змена стаўлення з боку рэжыму Лукашэнкі да былога рэдактара? І ці адпачынак гэта адзіная мэта выезду Пратасевіча ў Дубай? Адыёзны блогер Роман Пратасевіч у Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. У пачатку верасня стала вядома, што зваршчыкам былы рэдактар «Нехта» працуе на Менскім электратэхнічным заводзе, зарабляе там прыблізна $500 на месяц. Цяпер жа рэжым Лукашэнкі не проста не пабаяўся зрабіць яго выязным. Для адпачынку Пратасевіч выбраў Дубай, адзін з найбольш дарагіх у свеце гарадоў для турыстаў. Хлопец пайшоў, уладкаваўся працаваць на завод, не прапрацаваў і 6 месяцаў, а па працоўным кодексе выходзіць у адпачынак ты маеш права законнае, толькі адпрацаваўшы 6 месяцаў, на якой падставе яму далі адпачынак. Таксама гэта ўсё дзіўная сітуацыя. Ну і Дубай, безумоўна, с аднаго боку дэманстрацыя шыка, это ж Дубай, дарагое месца. З другого боку, ты разумееш, што а куды яшчэ? Сапраўды, да дзяржаваў з цьмянай дэмакратыі адзіны кірунак усходні-паўднёвы. Як жартуе сам Пратасевіч, паляцеў глядзець на шпілі, як у вядомым меме. І відавочна, Эміраты гэта не Польша, дзе з беларускім пашпартам можна атрымаць міжнародную абарону. У гэтым сэнсе у Пратасевіча не так шмат магчымасцяў, апроч вярнуцца дадому пасля адпачынку. Калі вось такі захоплены, зламаны чалавек нават апынаецца за мяжой і ўсё роўна вяртаецца ў Беларусь, Нехта нагадвае сцэну з гульні тронаў, там, дзе такі зламаны Тэон Грэйджой, яму нават давяралі сабе востры брытвай галіць, то бок, калі чалавек можа адпомсціць і ўжо ўсё роўна настолькі зламаны, што яго няма на это сілу. Прапагандысцкая машына спрабуе выціснуць Пратасевіча як лімон. Вось толькі гэтая гісторыя поспеху не для ўнутранага гледача. Ваяж адбываецца адразу пасля таго, як Польшча завочна судзіла датычных да гвалтоўнай пасадкі самалёта РНР. Інцыдэнт стаў прычынай таго, што Брюссель закрыў неба над Беларусю для заходніх авіякампаніяў. Затым пачаўся міграцыйны крызіс на мяжы з еўразвязам, то бок гібридная вайна з удзелам рэжыму Лукашэнкі. Гісторыя поспеху сапраўды так сабе. Чалавек, які раскаяўся, напісаў там прашэнне, то ён таксама павінен гэта выкарыстана быць як гісторыя поспеху. Але на прыкладзе Пратасевіча мы бачым, што як гісторыя поспеху і што як прыклад, што вот усе вы збеглыя змагары, давайте, пакайцеся, зрабіце як Пратасевіч, будзе вам шчасце. Ну, не гледзячы на лёс Пратасевіча, жаданне пакаяцца хаця б дзеля таго, каб вярнуцца, ну, мало у каго як узнікла.
Можа, з Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў пачнецца новы віток прапагандысцкай кар'еры Пратасевіча. Усё ж Дубай – гэта хаб расійскамоўных блогераў. От поездки в Дубай, веткі кар'еры самі сабе такой турыстычнай не здараюцца. Я вон таксама ездзіў у Эміраты, ад гэтага вітка кар'еры не адбылося. Пратасевіч тут не такі самастойны актор, які вось нейкі там густы кар'еры яго могуць быць. Я баюся, тут все вызначаецца на ўзроўні там лукашэнкаўскай прапаганды. Трэба сёння адправіць у Эміраты. Трэба будзе заўтра адправіць у турму і катаваць, зробяць гэта. Трэба будзе там зрабіць, не ведаю, на абмен яго, кагосьці абмяняць, таксама лёгка. Пратасевіч пазбегнуў 8 гадоў калоніі з моцнага рэжыма, а таксама штрафу памераў $7 мільёнаў. Прапаганда пакажа, добра пакаецца, працаваць на заводзе і адпачываць у Дубаі. Але перагортваць старонку рана, пакуль раман закладнік рэжыму нават з квітком Менск, Дубай, Менск. Сергей, так это может быть перед выборами Пратасевич вот таксама такая ж картинка для стварэння гэтай працы так званай камісіі па вяртанню, маўляў, о, глядзіце, вернецеся, пакаецеся, в Дубай слётаеце, будете себе цудоўна адчуваць. Ну, каб прадэманстраваць, што вось рэжым такі траваядны нібыта робіцца. Так, яны паказваюць, што мы умеем дараваць, мы умеем прощаць, вяртайцеся. Да, будуць праблемы, але выступіце па тэлевізору, станеце зваршчыкамі, паедзеце в Дубай. Будзе поспех. Але тут цікава яшчэ вось што гісторыя Рамана Пратасевіча і гісторыя Дар'і Астапенкі, пра которую мы размаўлялі раней, яны маюць супольныя рысы. І гісторыя Дар'і, і гісторыя Рамана паказваюць, што лукашысцкія спецслужбы, рэжым выкарыстаў гэтых людзей, гэтых беларусаў, так? Выкарыстаў іх у сваіх мэтах, выцер аб іх ногі і выкінуў Дар'ю, і фактычна Пратасевіча таксама выкінуць. Але перад Пратасевічам яшчэ паўгады зорнай кар'еры, дзе мы ўбачым яго не раз перед выбарамі. Он будзе ствараць ілюзію, што ў Беларусі все окей, а ў Беларусі не окей. Влад, і вось адпаведна якраз калі мы гаворым пра гэтыя выбары, дык можа сапраўды гэта таксама пабудова нейкай новай такой карцінкі, да, перад гэтым фарсам, маўляў, вось глядзіце, мы тут хочам стварыць нейкую такую імітацыю, маўляў, паказаць, што все ліберальна, все так добра, і можа быць нават з захадам пагуляць, паспрабаваць у чарговы раз. Ну, сапраўды гэта выкарыстоўваецца пад так званыя выбары, ён выпускае людзей і як бы паказвае, вось я зрабіў, зрабіце нешта яшчэ, можа быць, яшчэ кагосьці выпушчу. І гэта, конечно, выглядае так, як калі бяруць у закладнікі, так тэрарысты так гандлююцца людзьмі. Шкада, што это адбываецца ў той момант, калі вакол Беларусі адбываюцца вельмі драматычныя падзеі, і калі наша грамадства ўжо давно пайшло наперад і гатова да наступнага этапу развіцця. У Беларусі фактычна зруйнаваная тая сістэма канстытуцыйнага ладу, которая была, і гэта так званыя выбары, гэта ўжо разбіццё апошніх фасадаў гэтай сістэмы, которая была створана яшчэ ў 90-х годах і давала магчымасць людзям удзельнічаць выбараў ці хаця бы падчас выбараў спадзявацца на тое, што перамены магчымы і дамагацца прысутнасці ў іх. Сёння збудаваная на гэтым месцы гаргара, яна не дае такой, не будзе даваць такіх магчымасцяў. Фактычна Лука кажа, што вось быў я адзін, а зараз я і брыгада. І гэта так званы ВНС, Всебеларуская народная сход. Гэта такая своеасаблівая штучная шляхта, так, эліта, которая зараз Лукашенко аддае краіну і кажа, вось зараз мы уже тут разам і вы з намі нічога не зробіце. І ён абсалютна не дае ніякіх сігналаў на тое, што гатовы на нейкія змены. Наадварот, ён кажа, што плюваў я на ўсіх, я тут галоўны, я тут все вырашаю, і на гэта яго разлік. Сергей, як ты думаеш, вось гэта, так бы мовіць, ну, ператварэнне Беларусі рэальна в бананавую рэспубліку, наколькі можа сыграць вось у цэнтры Еўропы, асабліва з улікам таго, што включаюцца розныя геапалітычныя фактары і в тым ліку розныя знешнія сілы уздзейнічаюць на рэжым Лукашэнкі? Так, ну, тут важна вось што Лукашенко фактычна разбурыў тую Рэспубліку Беларусь, якую мы ведалі да 2020 года, калі беларусы маглі выязджаць, вяртацца, яны функцыянавалі ўнутры Беларусі, так? Быў нейкі такі кантракт сацыяльна неафіцыйны, апазіцыя дзейнічала там, унутры гэтай дзяржавы. Цяпер ён разбурыў тую Беларусь і стварае новую горшую версію Беларусі будучыні, в якой ён бачыць
як бы уже не для себе месца, а для той сістэмы, которую он стварыў і яшчэ заканчивае ствараць. Але ў той Беларусі роля для беларускага грамадства зведзеная да ніжэй плінтуса. Беларусы развіліся вельмі хутка, яны пайшлі наперад. 2020 год гэта паказаў, што гэта еўрапейская нацыя ў большасці сваёй, якая не прымае вайну, якая хоча дэмакратыі, якая хоча адкрытых межаў. І у Лукашэнкі няма што ім запрапанаваць. Он себе загнаў в кут, фактычна, так? В ізаляцыю. З гэтай ізаляцыі выйсця ў яго няма. Гэты гандаль, які ён прапановвае захаду, ён не спрацуе, так? Таму што міграцыйны крызіс працягваецца. Лукашенко з'яўляецца да гэтага моманту суудзельнікам у агрэсіі. Таму гэта геапалітычная карціна, в якой Украіна і вайна Расіі супраць Украіны, яна ў цэнтры, яна і як бы элементам яе з'яўляецца Беларусь. І в кантэксце Украіны трэба разглядаць Беларусь. Цяпер ад лёсу вайны ва Ўкраіне залежыць лёс Беларусі. Калі будзе перамір'е ва Ўкраіне, а да гэтага хутчэй за ўсё справа ідзе, то рэжым Лукашэнкі ці постлукашэнскі рэжым, ён закансервуецца на працяглы час. І тут яшчэ ж якая справа, калі мы гаворым пра гэтыя знешнія фактары, вось тыя дроны, якія пачалі з'яўляцца на тэрыторыі Беларусі, увогуле все гэтыя гісторыі з спробамі Лукашэнкі неяк там справакаваць украінцаў, да, вось вся гэтая гістэрыка прапаганды. Пра што гэта сведчыць? Гэта рэальна іх проста дэманстрацыя немагчымасці апанаваць, скажем так, любы адыход ад гэтага сцэнара, які яны сабе запланавалі, што яны рэальна не могуць зрэагаваць вот нават на тыя ж самыя расійскія дроны. Проста прапаганда кажа адно, прытым у іх таксама там разыходжанні ў версіях. В афіцыйных іхных там крыніцах увогуле мала што з'яўляецца, ну і сам Лукашенко таксама. Вот фактычна не даюць рады сабе нават з такімі от рэчамі, калі іхныя ж саюзнікі дзейнічаюць. Пра што гэта сведчыць і ці будзе гэтая сітуацыя пагаршацца толькі? Ну, таких ситуаций, як з дронами, ці ситуація з походом Пригожина, ці ситуація в Курській області, так званих чорних лебедей, вони ще будуть, ми це натурально побачимо. Уся ситуація почалася з того, що Лукашенко після 2020 року отримав підтримку від Кремля на подавлення народного повстання, фактично тим самим коштом гэтага было предоставление території Білорусі для агресії супроти України. Тобто, не было б гэтай вайны, калі б беларуская тэрыторыя не была выкарыстана, бо іначай немагчыма атакаваць Кіеў. То есть гэта ўжо адказнасць, гэта ўжо прычынна следственная сувязь. Калі казаць пра дроны, ну, з аднаго боку, это добрая праца рэбаў Украіны, калі дроны збіваюцца з маршруту і залетаюць туды, з іншага боку, Расія выкарыстоўвае тэрыторыю Беларусі, каб праз яе запускаць дроны па Украіне і ракеты. І гэта праблема для рэжыму, бо народу гэта не падабаецца. 95% беларусаў супраць удзелу Беларусі ў вайне. І я думаю, яшчэ больш супраць таго, каб эта вайна прыйшла на тэрыторыю Беларусі. Таму гэта выклік для рэжыму. Беларусы абсалютна гэтага не талеруюць. Гэта цяжка не разумець. Але пытанне, которое больш, может быть, важна, куды Беларусь не ўцягваецца. Беларусь не ўцягнута рэжымам у новае геапалітычнае аб'яднанне з лідарствам Китая. І ў гэтым вымярэнні няма такіх паняццяў правы чалавека, няма такіх паняццяў як каштоўнасці, там толькі ўлада і грошы. І у гэтай сістэме натуральна не патрэбныя ані выбары, ані тая канструкцыя, которая сёння доламваецца ў Беларусі. Тут можна будаваць зусім розныя сістэмы. У Іране там аятолы, у Паўночнай Карэі ўвогуле не поймі што. І тут яны ў сваёй талерцы. І пытанне тым, а беларусы гэтага хочуць? Адказ, который мы маем з нашых апытанняў і ад нашых сетак у Беларусі, адказ не. Беларусы это не хочуць. Нават дзеці чыноўнікаў глядзяць на навучанне у Европе. І Европа гэта наш натуральны выбар, гэта наша будучыня. Пытанне у тым зараз у тых гонках, хто будзе наперадзе, беларускі народ ці рэжым, так званая это новая шайка эліта. Вось на это пытанне мы хутка побачым адказ. І на гэтым фоне расійскія беспілотнікі над Беларусю становяцца звычайнаю справаю. З сярэдзіны лета шахеды стала парушаюць паветраную прастору краіны. Іх з'яўленне ўжо даўно не выглядае выпадковасцю. У выніку выбухоўка, што ўтрымліваецца ў дронах, бо Расія выкарыстоўвае іх вайне супраць Украіны, цяпер пагражае і беларускім жыхарам і будынкам. Мы бачым, як перад так званымі прэзідэнцкімі выбарамі Александр Лукашенко ўсё больш губляе імідж гаранта мірнага неба над галавой.
З сярэдзіны лета дроны камікадзе, які Расія выкарыстоўвае ў вайне супраць Украіны, стала залетаюць на тэрыторыю Беларусі. Пра гэта паведамлялі праект «Беларускі гаён» і паветраныя сілы ЗСУ. Афіцыйны Менск прызнаў факт парушэння паветранай прасторы толькі ў пачатку верасня. Сегодня ночью, 5 сентября, был зафиксирован факт нарушения государственной границы Республики Беларусь в воздушном пространстве, предположительно беспилотными летательными аппаратами. Што праўда, лукашэнкаўскія чыноўнікі ў сваіх фармулёўках адчайна выкручваюцца, каб не вымавіць, што беспілотнікі, якія рэгулярна парушаюць паветраную прастору краіны, расійскія. Як у абцякальным інтэрв'ю, якое дзяржсакратар так званага Совету бяспекі надоечы даў телеканалу ОНТ. Фиксируем постоянные нарушения государственной границы беспилотной авиации. 9 августа было серьезное нарушение стороны Украины воздушного пространства нашей страны группой беспилотников. Замоўчванне з'явы, няўцямнасць у афіцыйных заявах і магільнае маўчанне Александра Лукашэнкі, на думку палітолага Валера Карбалевіча, сведчаць пра непрыемную сітуацыю для ўладаў, бо расійскае паходжанне беспілотнікаў супярэчыць аднаму з асноўных пастулатаў дзяржаўнай ідэалогіі. Что вот эта небяспека, причем небяспека якраз краіне, вайсковая небяспека, ідзе не ад НАТО, про якое так шмат казалі беларускія прапагандысты, якім пужалі, працягваюць пужаць беларусаў, а ад хаўрусніка, ад Расіі. Цяпер больш за тое, расійскія шахеды могуць трапіць праз Беларусь на тэрыторыю краінаў НАТО. Пакуль што адзін інцыдэнт адбыўся 7 верасня, калі начынены выбухоўкай дрон камікадзе, меркавана расійскага паходжання, упаў на тэрыторыі Латвіі блізу гораду Рэзекне за 70 кіламетраў ад мяжы з Беларуссю. 300, 400, 500 кілометрів – це взагалі не проблема для безпілотника. Якщо він залетить, наприклад, там, не знаю, на околиці Риги і впаде десь в житловому кварталі. Може бути, може бути. В нових будинках цей безпілотник може спричинити, може вибити 1-2 кімнати, просто от знищити, просто в хлам перетворити. Бачили такі випадки. А якщо це старі будинки, там, наприклад, там, царської якоїсь там забудови, ну, тих часів, цегляний, то у нас були випадки, коли весь поверх і частину будинку просто зносило, і людей, які там знаходилися, їх просто прибивало цими уламками. Нацыянальныя сілы абароны Латвіі не разглядаюць пранікненне расійскага шахеда як ваенную эскалацыю супраць краіны і лічаць, што цэллю дрона была не Латвія. У той жа час расійскія дроны ўжо з тэрыторыі Украіны парушылі паветраную прастору Румыніі. А яшчэ ў жніўні нямецкія медыя паведамлялі аб пралёце расійскіх беспілотнікаў недалёка ад спыненай атамнай электрастанцыі ў раёне Фленсбурга. Не думаю, во всякім разе, пакуль у меня няма фактаў, што гэта некая спланаваная правакацыя з боку Расіі. Я не разумею, чым яе сэнс. Таму, хутчэй за ўсё, гэта проста як бы наступства вайны. І пакуль ідзе вайна, то такія дзеянні, такія факты будуць працягвацца і далей. Але цікава тут сапраўды рэакцыя Латвіі. Хоць дрон прылецеў з тэрыторыі Беларусі, але Латвія выказала пратэст Расіі. Расія, у сваю чаргу, расійскае паходжанне шахеда, што ўпаў у Латвіі, не прызнала. Гэта быў расійскі дрон? Не, наконт гэтага няма пацверджанай інфармацыі. Міністэрства абароны Расіі ўвогуле не каментавала інцыдэнту. У Латвіі прызнаюць, што малагабарытныя беспілотнікі, якія лётаюць на малай вышыні, цяжка заўважыць сістэме назірання за паветранай прасторай. Але паводле камандуючага ўзброенымі сіламі Латвіі Леонидса Калнинша, сітуацыя кантралявалася яшчэ задоўга да таго, як дрон быў знойдзены пасля падзення. Над країнами Європи просто все. От в літаках великі магістральні ці ось ембраєри, не ембраєри, а боїнги, дрімлайнери, середні магістральні, маленькі, от з одним двигуном, там умовно здається, з Жешова до Гданська він летить, і я розумію, що силам безпеки дуже важко роздивитися і зрозуміти, що з них безпілотник ворожий російський, а що з них цивільна авіація. І це дійсно впливає, і під цим соусом росіяни, якщо захочуть, вони дійсно можуть запускати безпілотники, вони в натовпі літаків в повітрі можуть там залітати, десь падати, влучати в якісь об'єкти, і шкода від них буде дуже-дуже суттєва. У Беларусі шахеды ўжо нарабілі шкоды. Збіты над Гомелем беспілотнік упаў на гарадскі будынак і выклікаў пажар.
Напалоханыя мясцовыя жыхары стала фіксуюць выбухі і ўспышкі, калі паветраныя сілы Беларусі збіваюць дроны. З пачатку верасня на тэрыторыю Беларусі заляцела не менш за 20 расійскіх беспілотнікаў. Не менш за 2 з іх былі збітыя. Некаторыя вяртаюцца назад ва Ўкраіну. След некаторых губляецца. Можливо, у України, не будемо гратися у когось ще, у України є якийсь там експериментальний зразок якогось обладнання, яким можна, такою простою мовою, виштовхувати ці безпілотники за межі території України або навіть отримувати на певний час контроль за мізками цього безпілотника і направляти туди, куди там тобі потрібно. Хто б не накіроўваў шахеды на тэрыторыю Беларусі, ён ставіць Лукашэнку ў крытычную сітуацыю перад так званымі прэзідэнцкімі выбарамі. Гадамі Лукашенко тлумачыў, што ёсць гарантам мірнага неба. Цяпер жа беларусы чуюць гукі вайны, як ніколі раней у незалежнай Беларусі. Што цікава, дроны зараз на парадку дня не толькі ў рэжыму Лукашэнкі. Мы з Сергеем Пелясой з'ездзілі на міжнародны салон ваеннай прамысловасці ў Кельцах і прывезлі адтуль некалькі даволі цікавых гісторый. І вось там дроны таксама паўсюль. Асноўная тэматыка украінскага стэнду на сёлетняй выставе ў Кельцах, канешне ж, беспілотныя летальныя апараты. Іх тут проста куча відаў. Але галоўнае, што на 3-й год вайны украінскія вытворцы дронаў не проста дапамагаюць вызваляць тэрыторыю сваёй краіны ад расійскіх акупантаў, але і актыўна заваёвваюць еўрапейскія рынкі. Важить кілограм 300, дальність польоту 120 кілометрів, загальний рейндж 120 кілометрів, тобто 60 кілометрів в одну сторону, 60 в другу сторону, назад. Має всі антиребові системи, тобто максимально захищений, використовується в зоні бойових дій вже давно. Він зроблений з радіонепомітного матеріалу. Для того, щоб досягти масовості, це метод штампування, тобто крило, всі компоненти максимально ми і робимо їх всі в Україні, тобто щоб ми не залежали від імпорту. Дарэчы, вось гэты дрон выкарыстоўваецца ў тым ліку і ў палку Каліноўскага, як мне сказалі самі тыя людзі, якія яго прэзентавалі. Вось такая цікавостка. Але, Сергей, напэўна, дроны гэта не адзіныя з авіяцыі, што цябе зацікавіла падчас гэтай выставы. Так, паколькі я дзяцінства правёў на авіяцыйнай базе ў Кобрыне, так, і над маёй галовай лёталі самалёты і верталёты праз палову жыцця амаль што, то, канешне, найбольш мне зацікавілі самалёты. Упершыню на выставе ў Кельцах я ўбачыў самалёт, дакладней сімулятор самалёта F-15EX. Это, як казаў ягоны пілот, я размаўляў з пілотам, гэта самы хуткі і самы цяжкі у сэнсе боекамплекту, узбраенняў самалёт у свеце. І ў Еўропе ніводная дзяржава не валодае самалётам F-15. Яны ёсць толькі ў Великабритании, але гэта амерыканскія самалёты. І Польшча цяпер разважае закупку самалётаў F-15. Нагадаем, што ў Польшы ёсць МiG-29, ёсць F-16, будуць F-35, але Польша хутчэй за ўсё адмовіцца ад F-16 з часам, бо яны трошкі састарэлыя. І пытанне, а якія будуць самалёты да F-35? Хутчэй за ўсё гэта будуць F-15. Калі Польша сапраўды купіць F-15, яны цалкам памяняюць сітуацыю для Беларусі і для Расіі. Гэты самалёт можа значна хутчэй даляцець, напрыклад, да Балтыйскага мора, да мяжы з Беларусю, так? І маючы перавагу ў хуткасці і ва ўзбраенні, ён стварае сур'ёзныя праблемы для авіяцыі не толькі Беларусі, дзе авіяцыя, вядома, досыць слабая, але і для Расіі. Але тут раз развіваецца авіяцыя, то таксама развіваюцца і сродкі супрацьпаветранай абароны. Сёлетняя выстава ў Кельцах праходзіць пад знакам 25-гадовага юбілею знаходжання Польшчы ў НАТО. Адпаведна, цэнтральным элементам з'яўляецца экспазіцыя польскай групы ўзбраенняў. І больш за ўсё ўвагі прыцягвае прэм'ера. Вось гэтая распрацоўка кампаніі Пітрадвар, сістэма супрацьпаветранай абароны малой дальнасці. Кіруецца пры дапамозе вось такой нехітрай сістэмы. Беспілотны модуль і джойстик. Рухаете i odразу бачыце вынік. Mamy okazję zobaczyć po raz pierwszy rozwiązanie.
Тут мы ўпершыню бачым артылерыйскую сістэму супрацьпаветранай абароны калібрам 35 мм у сухапутнай версіі. Гэтая распрацоўка базуецца ўжо на правераным праекце, які прымяняецца польскім ваенна-марскім флотам. Тут ёсць сістэма аўтаматычнага знаходжання цэлі і сачэння за ёй. Таксама гармата калібрам 35 мм з хуткасцю стрэльбы 550 стрэлаў на хвіліну. Можна выкарыстоўваць як падкаліберныя, так і праграмаваныя снарады. Мы будзем прапаноўваць снарады, якія дазволяць паспяхова знішчаць вельмі малыя цэлі, то бок сістэма зможа пацэліць як у вялікі аб'ект кшталту знішчальніка, гэтак і ў невялікі дрон. Мне здаецца, было заўважна то, што рэальна польская экспазіцыя была вялікай, і вот польскіх навінак было шмат. Ну, глядзі, Польша гэта дзяржава самая вялікая і ўплывовая ў НАТО на памежжы з Расіяй і Беларусю. Польша гэта дзяржава, якая сёлета выдаткоўвае на абарону каля 5%. Гэта топ of the топ ва ўсім паўночна-атлантычным альянсе. І Польша гэта дзяржава, якая мяжуе з Украінай, дзе ідзе вайна Расіі супраць Украіны. Польша мусіць на гэта рэагаваць і рыхтавацца да патэнцыйнага канфлікту. І вось гэтая сістэма артылерыйская, это яўна створана для таго, каб у першую чаргу збіваць беспілотнікі тыпу шахет, ну альбо верталёты, але ў першую чаргу супраць дронаў. І вот увогуле цікава, што мы бачым, палякі гэтаму надаюць увагу, і ўвогуле вось гэтыя сістэмы супрацьпаветранай абароны робяцца такімі меншымі і мабільнымі у сувязі з гэтым. Так, таму што мы бачым, што ракетныя атакі, ракетна-дронавыя камбінаваныя атакі расейцаў, яны вельмі масаваныя. І Украіна ў адказ таксама высылае сотню дронаў, больш сотні адначасова. Это значыць, што дзеля таго, каб абараніцца ад сучаснай паветранай атакі, такой, якой мы бачым у вайне Расіі супраць Украіны, трэба насыціць тэрыторыю вялікай колькасцю сродкаў супрацьпаветранай абароны. І не толькі такіх прасунутых, як Пэтріот, напрыклад, так, каб збіваць ракеты хуткія, тыпу Іскандер ці іншыя, але і вось такія комплексы невялікія, недарагія, якія могуць адначасова збіць дзесяткі, а то і сотні дронаў. І вось што цікава, мы бачым, што рэальна вось гэтая вайна проста фармуе тыя звены ваеннай прамысловасці, і гэта заўважна вельмі нават на кароткай дыстанцыі. Я спецыяльна вось хадзіў па гэтай выставе і заўважыў некалькі рэчаў, якія былі змадэрнізаваныя проста цягам 2 год. Давай проста зараз паглядзім. 2 гады таму мы расказвалі пра вось такія электрычныя ровары для сілавых структураў, як інавацыйнае транспартнае вырашэнне і бліжэйшую будучыню. І вось будучыня ўжо тут. Цяпер гэтакія ціхаходныя жалезныя коні, што могуць на адной заранцы батарэі перасоўвацца ажно на 140 кіламетраў, ва ўсю служаць паліцыі Злучаных Штатаў Амерыкі. 2 гады таму мы паказвалі вам пакрывала, якое можа схаваць ад цеплавізара, жаўнера і ягоную зброю. І вось цяпер прагрэс пайшоў настолькі далёка, што гэта ўжо не проста вялікае пакрывала, а вось такое тонкае понча, якое можна насіць проста на сабе. І таксама ніякі цеплавізар вас будзе не відаць. А вось і яскравая дэманстрацыя аднаго з галоўных трэндаў сучаснасці. Тэхналогіі робяцца ўсё больш таннымі, адпаведна, больш даступнымі. Гэта дрон камікадзе, цалкам надрукаваны на 3D-прынтары. Дальнасць палёту да 15 кіламетраў, але і кошт всяго $200. Уявіце сабе, за 2 зялёных паперкі можна ўгробіць варожую БМП, напрыклад. І вот цікава ж, бачыш, што простыя самыя рэчы настолькі мадэрнізуюцца і ўжо рэальна змяняюць поле боя. І тыя ж ровары ўжо, і вось гэтыя понча супрацьцеплавізійныя, ну проста неверагодна. Так, але гэта як бы светлы бок гэтай праблемы. Мы бачым, што украінцы, невялікія украінскія фірмы, стартапы здольныя збудаваць танныя дроны за некалькі сотняў даляраў за штуку. На шчасце, на 3D-прынтары яшчэ немагчыма раздрукаваць гранату ці бомбу. Бо цёмны бок гэтага медаля мы бачым, напрыклад, на Бліжнім Усходзе, дзе арганізацыі кшталту Хамас ці падобныя, альбо у еменскія баевікі, яны у нейкіх такіх прымітыўных майстэрнях здольныя стварыць зброю, якая пагражае сур'ёзным прасунутым сучасным дзяржавам. І гэта як бы праблема, з якім сутыкаецца сучасны свет.
Дзякуй табе, вялікі Сергей. Мы перайдзем да яшчэ адной тэмы. Тут якраз украінскія пытанні, бо Владзімир Зеленскі мае план, які можа змусіць Расею завяршыць вайну ўжо напрыканцы гэтай восені. Апрача гэтага, прыкладна ў той жа перыяд плануецца другі саміт міру. Расею гэтым разам туды запрасілі. Афіцыйнага адказу пакуль не паследавала. Замест гэтага краіна-агрэсар імкнецца стварыць уласную пляцоўку для перамоваў. Ці быць гэтым перамовам? Хто хоча, а хто можа быць там сапраўдным пасярэднікам? Сюжэт Надзеі Бельскай. Guten Tag. Willkommen zum ZDF-Sommer-Interview. Час дыялогу Расею чакаюць на другім саміце міру. Пра гэта днямі заявіў канцлер Нямецчыны Олаф Шольц пасля перамоваў з украінскім прэзідэнтам Владзімірам Зеленскім. Я лічу, што цяпер настаў момант, калі нам трэба вызначыцца, як мы хочам выйсці з гэтай ваеннай сітуацыі і прыйсці да міру хутчэй, чым гэта падаецца цяпер. Дакладна будзе яшчэ адна мірная канферэнцыя, і мы з прэзідэнтам Зеленскім згодныя, што яна павінна таксама ўключаць Расею. Олаф Шольц дзейнічалі даволі рашуча, як піша італьянская газета «Ла Републіка» са спасылкай на ўласнай крыніцы ў нямецкім парламенце, мае свой план. Што, праўда, сам палітык яго наяўнасць не пацвердзіў. Імаверная стратэгія палягае на тым, каб пакінуць за Расеяй акупаваныя ўкраінскія тэрыторыі. Ва ўкраінскім МЗС ужо адрэагавалі. Краіна мае свае прынцыпы, якіх і будзе прытрымлівацца. А гэта вяртанне да межаў 91-го году, поўны суход Расеі з акупаваных украінскіх тэрыторыяў і неўмяшальніцтва ў палітычную дзейнасць. Мы ўважліва сочым за рознымі паведамленнямі усялякіх мірных ініцыятываў, прапановаў. І зноў жа такі з партнёрамі працуем, тлумачым ім, што калі ласка, заходзьце ў працэс формулы міру, і там будзем шукаць кропкі сутыкнення. Навошта першай краіне еўразвязу, адной з галоўных партнёраў Украіны ў вайне, саступаць краіне-агрэсару? Прычына — асабістыя амбіцыі Олафа Шольца, адзначаюць крыніцы «Ля Републіка». Гэтак непапулярны ў нямецкага грамадства палітык плануе ўзняць уласныя рэйтынгі і ўвайсці ў гісторыю канцлера міру. Шансаў у яго няшмат. Расія наўрад ці сядзе за стол перамоваў, якія прапануе Захад. Не могуць змірыцца з наступам у Курскай вобласці. До тех пор, пока мы не выкинем их с нашей территории, мы, естественно, никаких переговоров с ними речи вести не будем. У гэтым інтэрв'ю Сергей Шайгу сцвярджае, праз Турцыю Украіна і Расія дамовіліся не біць па энергетычным аб'ектам адзін аднаго, а потым здарылася атака ЗСУ на Курскую вобласць. Цяпер пакрыўджаная Расія адмаўляецца ад любых дыялогаў. Насколько я понимаю, Россия пытается сейчас разыграть тему с БРИКС как своеобразной альтернативой саммиту мира. То есть там пытается обеспечить итоговое коммюнике, в котором будут ссылки на урегулирование на основании так называемых Стамбульских соглашений, которыми сейчас активно носятся в России. Цяпер не толькі Расія педалюе тэму БРИКС. Гэтак, як бы між іншым, пра жаданне ўвайсці ў шэрагі арганізацыі паведаміла Турцыя, краіна, якая упарта імкнецца быць пасярэднікам у мірных перамовах. Канкурэнцыя на гэтую ролю вялікая. Ад 2014-го ролю міратворца спрабуе заняць Лукашенко, нагадваючы пра досвед мінскіх дамоўленасцяў. Калі, умоўна кажучы, там ён на нейкім прыстаўным стульчыку, як той казаў, там яму гэты стульчык прадаставяць, умоўна кажучы, на самміце, то а які для яго, што называецца, імпэт, калі там будзе, умоўна кажучы, 100 краін, і хто ён, што ён, калі, як той казаў, if and when, пойдуць нейкія больш канкрэтныя перамовы, тады на пэўным этапе Беларусь у асобе Лукашэнкі падключыцца можа. Это такой каскад умоўнасцяў, што тут... Адзінае, што можа Лукашенко пры такім сцэнары, бадай прадаставіць пляцоўку. Аднак пасля больш як 4 гадоў жорсткіх рэпрэсіяў, як следства санкцыяў, наўрад ці Захад будзе нават разглядаць такую магчымасць. Наколькі ж рэальнае мірнае урэгуляванне агулам і ад чаго яно залежыць? Что могло бы изменить ситуацию? Если бы у Украины были все средства и возможности для поражения, опять-таки, России и объектов, в первую очередь, военных, инфраструктурных, значимых для Путина на территории России. И вот если, например, Россия будет четко знать, что у Украины огромные запасы ракет, огромные запасы снарядов, огромные запасы всего, и война с ней не принесет ничего хорошего, я думаю, в этот момент российское руководство подумает:
может быть, его лучше и завершить, и сосредоточиться на ком-то другом. Украіна ж пакуль рыхтуе ўласны план завяршэння вайны. Калі ён спрацуе, вайна можа завершыцца ўжо гэтай восенню, піша іспанскае выданне «Эфе». План Владзімір Зеленскі мусіць перадаць замежным палітычным партнёрам у гэтым месяцы. Я пабудаваў гэты план, зыходзячы з таго, што ён можа стаць рэальнасцю дзякуючы нашым партнёрам, а не дзякуючы волі або адсутнасці волі Расійскай Федэрацыі. Змест плану дакладна невядома, апрача таго, што аперацыя ў Курскай вобласці, памножаная на ціск з боку захаду, змусіць Расію спыніць вайну. Закрануць задума Зеленскага мае і эканамічны аспект. Роля Украіны на міжнароднай арэне павінна павялічыцца. Стратэгію плану украінскі прэзідэнт мусіць прадставіць на другім саміце міру. Даты яго правядзення пакуль не называюцца, але крыніцы Bloomberg казалі пра лістапад да правядзення выбараў у ЗША, пакуль ва ўладзе дэмакраты. Расія, якая свой удзел у сустрэчы на вышэйшым узроўні афіцыйна не пацвердзіла, магчыма, адмыслова цягне час. Спадзяецца на прыход да ўлады ў Злучаных Штатах рэспубліканцаў, а з імі і паварот сітуацыі на сваю карысць. Паважанае гаспадарства, гэта ўсё на сёння ў прасвеце. Для вас працавалі я, Зміцер Міцкевіч, і ўся каманда нашай праграмы. Глядзіце прасвет на YouTube-канале Белсат Ньюс і да пабачэння праз тыдзень.